Нічога не рабіў, патрон. Ну так что там, пошло? Все вообще пошло? Нешта кудысьці. Анна, там аккуратно. Але яна перастала плакаць, яна пачала думаць, бо дзяўчынка дарослая. Я сказала ёй: «Я вельмі спадзяюся, што ты, ну, хаця б яшчэ раз узгадаеш мае словы». Вось. Ну, гэта сур'ёз. Анна Маслоўская Анісенка, 9 гадоў пасля раку. У гэтай зале яе дачка Глафіра і пяцігадовы сын Дзіма, які ў яе з'явіўся пасля таго, як яна ўжо перамагла рак. Давайте павітаем. І таксама моя мама. Мама, яна моя сям'я. Ну, калі я тут стаю і вось размаўляю, дык я зараз проста, ну, не А вось кожны раз. прайшла сяброўка Ганна. Так, сяброўка моя. Таццяна, калі ласка, Мой адну прыклад па жыцці. Зараз дагавару, добра. Проста не кожны раз з'яўляецца такая магчымасць. Са мной тыя, каго няма сёння ў зале, але дзякуй тым, хто са мной быў у той час. І яшчэ, дарагія мае людзі, давайте мы не будзем чакаць, калі штосьці здарыцца ў жыцці. Давайте мы проста будзем берагчы адзін аднаго. Я вас вельмі люблю. Я не написываю весь час. У вас где контакт? Дзякуй вялікі, Ганна. Калі год таму журналісты Радыё Свабода пачыналі рабіць гэты праект, мы разбуралі Лічу, што немагчыма наогул быць здаровым. Таму што вельмі важна цаніць іх справу, вельмі важна быць разам, таму што перамога над гэтай хваробай — гэта супольная праца. Адзін на адзін, без паразумення з доктарам, яна проста немагчыма. Гэта мой досвед, і я вельмі рада, што больш за 3 гады таму мы знайшлі гэта паразуменне з нашымі дактарамі, якія таксама былі зацікаўлены ў тым, каб мы, пацыенты, якія перадолелі гэтую хваробу, калі можна так сказаць, хаця як бы яна такая хранічная, кажуць, хвароба. Але тым не менш, калі мы пачалі думаць пра тое, што ён у нас быў, гэты дыягназ, і калі у нас з'явілася патрэба распавесці іншым, памятаючы, што мы перажывалі перад аперацыяй, пасля яе, калі не падымаецца рука і табе падаецца, што ўсё, жыццё скончылася. І тое, што вот больш за 3 гады таму мы пачалі разам з дактарамі праводзіць супольныя сустрэчы з онкапацыентамі, гэта было, я лічу, вельмі важным крокам. І тое, што праца пачала станавіцца сістэмнай, а не проста такой, ведаеце, аматарскай. І я думаю, што і ваш праект на Свабодзе з'явіўся таксама дзякуючы таму, што з'явіліся ўжо не толькі я, а іншыя пацыенты, якія гатовыя сталі распавядаць пра сябе. І вот я вельмі удзячна творчаму калектыву Радыё Свабода за то, што яны пачулі наш вот гэты імпэт, каб пашырыць аўдыторыю тых пацыентаў, якім патрэбна дапамога, але якія яшчэ не гатовыя нават услых сказаць, што ім гэта дапамога патрэбная. Вы пачулі наш гэты такі прызыў. Ну і сёння, дарэчы, на сайце Свабоды з'явіўся адмысловы сайт «Перак можам». Орг, і праз гэты сайт можна зайсці і пакінуць свае водгукі, і звязацца і з героямі кнігі, пакінуць свае гісторыі. Это такі інтэрактыўны сайт. І таму я думаю, што дзякуючы вот таму, што вельмі важна, калі пра тое, як ты перажываеш гэты іспыт і не саромеешся сказаць, што было, якую слабасць вызывала ці якую моц гэта надало. Гэта вельмі важна шчыра казаць. І, дарэчы, мабыць, вот я б хацела падкрэсліць вельмі важную рысу вашага праекта. Гэта тое, што вы вельмі уважліва і чула ставіліся да нашых размоваў. Ведаеце, у журналістаў, ну, я сама была журналісткай і ведаю, як бывае хочацца зрабіць такую ёмкую, хлёсткую там загаловак, каб просто вот прыцягнуць увагу, павысіць рэйтынг свайго матэрыялу. І бывае, ты забываеш пра прадмет размовы. І я вельмі ўдзячна творчаму калектыву Радыё Свабоды за то, што яны не пайшлі па гэтым шляху. Яны слухалі нас, яны удакладнялі, яны узгаднялі, і гэта вельмі важна. Таму што, ведаеце, мы ўсе і здаровыя і людзі хочам, каб калі ад нашага імя выходзіць нейкі матэрыял, каб гэта было ад нас асабіста. А хворы чалавек, анкахворы, ён яшчэ больш так, адчувальны да тэмы. І таму вот за гэта шчыры дзякуй. Я спадзяюся, што праз год у вас будзе серыя, дзе ўжо будзе не 22 пацыенты, а значна больш, і вы ўжо будзеце праводзіць такія творчыя імпрэзы з удзелам музыкаў не толькі ў Менску, а і ў іншых гарадах, і ў першую чаргу ў тых 12 гарадах, дзе існуюць анкалагічныя установы. І я думаю, што гэта дапаможа нам усім. Ну, мы, дарэчы, мы праводзім прэзентацыю ў сераду 22 кастрычніка ў Клішаве, дзе вялікая група ўзаемапатрымкі анкапацыентаў працуе, і ў Смаргоні 25 кастрычніка. Дзякуй вялікі, Ірына. Вам флешка з усімі кнігамі. Дзякавала дактарам. Я хацела зараз зачытаць цытату з нашай кнігі. Сяржук Бахун казаў пра тое, што самае галоўнае для мяне было тады позірк гэтага лекара, дабрадушны і разумны. І я сябе даверыў яго рукам. У кнізе фактычна ў кожнай гісторыі гучыць падзяка дактарам, дактарам анколагам. І ў гэтай зале знаходзіцца чалавек Павел Іванавіч Маісееў, загадчык аддзелу арганізацыі супраць ракавай барацьбы Рэспубліканскага цэнтру анкалогіі і медычнай радыялогіі. Ён адзін з першых яшчэ ў рукапісе прачытаў гэтую кнігу. Павел Іванавіч, вы дакладна ведаеце, што рак — гэта дыягназ, анкалагічная хвароба — гэта дыягназ. Скажыце, на вашу думку, для каго гэтая кніга? Для каго кніга «Жыццё пасля раку»? Добры вечар. Вось бачыць, святло так свеціць, што не бачна твораў. А это вельмі так, мы глядзім адзін аднаму ў твар і не бачым, што там у гэтых вачах. А это вельмі так для мяне важна, таму што калі глядзіш у вочы адзін аднаму, то бачна, што за тым стаіць. І хто сюды прыйшоў так, дзеля цікавасці, а хто прыйшоў сюды з такой шчырай зацікаўленасцю, как яно тут все адбываецца. Што я могу сказаць? Тое, што гэты праект адбыўся ўвогуле, это цуд. Такі ж цуд, як тое, што у нашага насельніцтва існуе такі міф, што людзі ўвогуле пасля раку не жывуць. Што тут казаць, Яна? Калі ваша прэзентацыя нашай или вашай кнігі выйшла на некаторых сайтах, я спецыяльна паглядзеў, і на адным з іх быў адзін камент, і там было напісана, што для мяне вельмі прыкра. Прабачце, але я ніколі і ні аднаго не бачыла, хто б вылечыўся ад гэтай злаякаснай хваробы. Ну што тут яшчэ каментаваць, казалось бы? Чалавек яшчэ не прачытаў гэтую кнігу, нават не пра тое, што там 22 чалавекі, толькі тыя, хто, так сказать, даў падзяку і згоду на тое, чтобы яго расповед з'явіўся в гэтай кніге. А яны ўвогуле, я не бачыў, і всё тут. Ведь в этом есть наша беда, агульная беда. Калі мы не зможам верыць у тое, што гэта магчыма, пакуль мы будзем лічыць, што ўсе наши медыцынскія факты, наша статыстыка, гэта так, як кажуць: «Ай, што там статыстыка? Яны што хочуць, яны тое і напішуць». Это чырвоны такой. Ніткай праходзіць праз усе амаль што каментары пасля нашых выступленняў, пасля маіх, а асабліва калі там даводзіш нейкія цыфры па выжывальнасці хворых, ніхто не верыць. Не верыць таму, што не хочуць верыць, хіба не ведаю таму, што прыніжаюць нашу медыцыну да таго, што вось у Ізраілі, у Нямеччыне яно там лепей. А тое, што ёсць айчынныя дактары і ёсць айчынная медыцына, якая мае не тое, што, ну, там супер нейкія вынікі, але вынікі, параўнальныя з сусветнымі, гэта неяк, і прабачце, але ж гэта прыкра для нас, для дактароў. Это першае. А па-другое, каб сённяшні такі настрой не псаваць такімі сваімі, можа, некаторымі агіднымі, ну што ж ты зробіш, так оно и есть в жыцці. Я хотел бы на русской мове рассказать вам один анекдот, але ж это нават не анекдот, это прытча. Можа, яна так ляжа на сэрца, і, можа, кожны з нас падумае, можа, яна так датычыць кожнага з нас. Дело было в Израиле, где медицина очень развита, куда многие едут лечиться, в том числе и от рака. Но это, правда, было давно. И один год была засуха, такая засуха, что земля пересохла, все высохло, месяц не было дождя, и под угрозой стала жизнь, потому что урожай погиб, и все. Собрали самых уважаемых людей и говорят: «Пойдете к верховному раввину и попросите у него дождя». Собрались самые уважаемые люди и пошли к раввину. Пришли и говорят: «Рэби, пошли, попроси у Всевышнего, чтобы нам послал дождь». Он говорит: «Я не буду за вас молиться перед Всевышним». Он спрашивает: «Почему? Ну мы же пришли». «Не буду, и все. Потому что вы пришли не по адресу». «Ну как же, Рэби, вот самые уважаемые люди». «Нет, не буду. Ну, хотя бы объясни, почему». И он говорит: «Если бы кто-нибудь из вас, хотя бы один пришедший сюда, верил в то, что дождь пойдет, я бы попросил. Но никто из вас не верит». «Ну как же, мы же пришли, мы же вот просим». Он говорит: «Если бы вы верили, то хоть один из вас взял бы зонтик, а вы все пришли без зонтов. Так вот, если мы все будем верить в то, что лечение возможно и результаты можно достичь, у нас все получится». Спасибо. Павел Иванович, я Бібліятэка Свабоды. У нашай зале знаходзіцца Антон Іванович Івашкевич. Ему 32, і ён жыве 32 гады пасля раку. Антон Иванович, калі ласка, станьте. А, стойте, стойте, мы только вам будем аплодировать. Перамогі Бог і бег. Ён бегае маратоны, яму больш за 80 гадоў. Вось рэальны прыклад, калі перамагае. Я хочу побачити такі люди. Мой калега Сяргей Шупа быў рэдактарам гэтай кнігі. Калі ён разам некалькі разоў вельмі уважліва прачытаў все 22 гісторыі, ён мне сказаў, што, ну, гэта абсалютна унікальная кніга, якая мусіць быць у кожнай бібліятэцы, яе важна прачытаць кожнаму чалавеку. І влюблёная гераіня Сяргея Шупы, самая яго улюблёная гісторыя, гэта гісторыя Святланы Бергер, педагога-псіхолага. Святлана, я вас запрашаю. За Святлану, за яе выздараўлення маліліся людзі ў розных краінах свету. Яёй у Чэхіі палестынец уцікач Глазами. ахвяраваў Пробачце. грошы для габрэйкі, і гэтым самым ніякі палестынска-ізраільскія канфлікты не дзейнічалі. Святлана, я ведаю, што вы вельмі актыўная цяпер у групе анкапацыентаў, у групе ўзаемапатрымкі анкапацыентаў. Што вам даюць гэтыя групы і што даеце вы? Хороший, ну, вопрос. Во-первых, насчет помощи денег. Палестинец нашел мою дочь, она жила в Праге и в Фейсбуке дала объявление о том, ну, информацию поместила о том, что нужны средства, чтобы купить швейцарский препарат для химиотерапии. И на меня повалились просто деньги, ну, на дочь, на меня. Просто очень много денег пришло, и в том числе дочку нашел мальчик-палестинец, он живет в Праге с мамой, они беженцы, ну, то есть очень ограничены в средствах, и передал ей 200 евро для меня, очень долго извинялся, что так мало, и потом еще раз через несколько месяцев тоже нашел и тоже передал 200 евро. Кстати, больше всего денег передали религиозные евреи. Они прочитали «Моей нужде» у Дмитрия Слеповича, белорусского музыканта, который сейчас живет в Нью-Йорке, и мои друзья бахаи из разных стран. Что я даю людям, я не знаю. Наверное, это может сказать кто-то обо мне. Если Сергею так понравилась история моя, ну, значит, вот что-то ему, значит, далось благодаря тому, что со мной произошло. Я хотела бы сказать несколько вещей, они так будут довольно фрагментарны. Во-первых, я думаю, что не надо бороться с раком, пациентам, во всяком случае. Врачи, да, они должны бороться, и они борются, это их задача, это их жизнь. А моя жизнь – это выздороветь и смириться, примириться с тем, что мне дано, для того, чтобы жить дальше. И когда приходит мысль о войне, надо противопоставить ей более сильную мысль о мире. Мысль о ненависти должна быть побеждена мыслью о любви. И жить можно только вот в состоянии любви, а не борьбы, на мой взгляд. Хочу сегодня сказать, ну, пользуясь случаем, спасибо нашему замечательному научно-практическому центру имени Александрова, потому что мне действительно очень повезло, я по большому знакомству смогла попасть туда, а не лечиться в диспансере. И ну вот я сорвала карт-бланш, я не знаю, как еще это назвать. Так получилось, что я консультировалась с врачом израильской клиники. В Киеве есть частная клиника израильской медицины. И, возможно, по скайпу консультироваться с врачом. И она, когда просмотрела все мои документы, сказала, что все, что необходимо по меркам израильской медицины, мне делают. И вообще нет необходимости обращаться к врачам в каких-то других странах. Я думаю, что это показатель уровня, ну, во всяком случае, тех проблем, с которыми я столкнулась, вернее, той помощи, которую я получила. И, пользуясь случаем, мне помогло очень много людей выздороветь. Сегодня перед вами на сцене будет гурт «Рэха» и его лидер Андрусь Такинданк, его мама Алла Такинданк. Это один из тех людей, кто очень сильно меня поддерживал во время моих проблем. И, ну, сегодня тоже ей хочу сказать спасибо. И когда я, ну, знала, что сюда придется выйти и выступить перед вами, понимала, что у меня будет одно очень сильное желание молиться. И я нашла молитву, это стихотворение Марка Шагала у перекладе Рыгора Бородулина. И я думаю, что оно очень кстати сейчас будет. Самое главное, что оно абсолютно показывает мое состояние теперь. Бог мой, за гэты спакой, якім насяліў ту душу мою, дзякуй. Бог мой, за гэтую яснасць, якой насяліў ту душу мою, дзякуй. Бог мой, ноч настае, да світання зводзіць павекі мае, і я намалюю нанова для табе адзіны пра зямлю і нябёсы карціны. Дзякую. Я зараз зноў хацела працытаваць дырэктара «Беларускай свабоды» Аляксандра Лукашука. На жаль, роспач, адчай і слабасць, якія часам апаноўваюць людзей пасля анкалагічнага дыягназу, не спрыяюць вылячэнню. На шчасце, удзельнікі гэтай кнігі самі ёсць пераможным аргументам у няспыннай вайне чалавецтва супраць заўчаснай смерці. Я запрашаю на сцэну Сяржука Бахуна. 9 гадоў таму ён атрымаў анкалагічны дыягназ, але не ўспрыняў яго як прысуд. І ён кажа пра тое, што каханне гэта найлепшы лек. Сяржук, я ведаю, спадзяюся, што ў зале ваша жонка Святлана і дачка Адэля. Вось раскажыце ваш рэцэпт. Ну, на жаль, Святлана і Адэля не здолелі прыйсці, бо Адэля захварэла ў садку грыпам і вымушаны дома застацца былі. Але сапраўды так сталася, што працэс майго выздараўлення, ён паспрыяў таму, што я вось закахаўся ў сваю, як паказалася потым, жонку Святлану. І гэта, напэўна, былі самыя лепшыя лекі, бо жыццё па-іншаму. Пачаў па-іншаму на жыццё глядзець, пачаў па-іншаму ацэньваць сваё месца ў жыцці і каму я патрэбен, і што трэба жыць, і няма часу думаць пра розныя хваробы, а трэба жыць дзеля кахання, дзеля таго, каб дарыць радасць людзям, дзеля таго, каб дарыць жыццё, як вось мне дачка Адэлька нарадзілася. І, натуральна, дзеля нашай Беларусі, дзеля якой мы хочам зрабіць яе лепшую, такую, як мы бачым у сваіх снах, у кніжках, пра якія нашы любімыя аўтары пішуць, і дзеля той Беларусі, за якую мы змагаемся. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй вам усім. Як я ўжо казала, 25 кастрычніка мы збіраемся ехаць у Смаргонь, прэзентаваць гэтую кнігу. Там жывуць тры героі гэтай кнігі, і адна з іх Ірына Фрэнкель вельмі цёпла расказвала пра псіхолага Тамару Вашкевіч, якая дапамагала яе сыну Арцёму Фрэнкелю змагацца з анкалагічнай хваробай. Я ведаю, што Тамара Іванаўна цяпер яна ўжо ідзе да нас, і я ведаю, што яна цяпер якраз падсумоўвае, аналізуе гісторыі людзей, якія вылечыліся ад анкалагічнай хваробы. Тамара Іванаўна, калі ласка, вам слова. Звезда у роспачы. Правда, очень, очень ярко. Мне вельмі прыемна чуць беларускую мову і вельмі цікава слухаць вас усіх. Але каб было больш складна, я перайду на рускую мову, Калі потому ласка. что я, конечно, таксама хвалююся. Что я могу сказать? Я пришла в детскую онкологию в 97 году. И когда я заходила в палаты, Нюша, тот человек, который знает об этом, и говорила: «Здравствуйте, я ваш психолог». Мамы так отворачивались в сторонку и говорили: «У нас все в порядке». И начинать приходилось с того, что объяснять: психолог это, психиатр это, психотерапевт это. Я могу вот это. И если вы сейчас готовы, то мы начнем. Уже через полгода ко мне в кабинет шли мамы, направленные не врачами, не медсестрами, а соседками из палаты. И они уже знали, что я не хожу к тем, которых тут, а я могу что-то сделать другое. Пока я слушала вот это все, как-то возникали разные эпизоды в памяти. И, наверное, самое важное, что хочется сейчас сказать, это процитировать одного молодого человека, которому было 12 лет, которого, к сожалению, нет уже в живых, он ушел из жизни. Но он сказал однажды: «У нас тут другое измерение». И вы знаете, это такие важные слова, это не слова на самом деле, это то самоощущение людей, которые попадают в нашу клинику. Я про взрослый институт не буду говорить, про него тут скажут многие без меня. Но в нашу клинику попадают дети. А что значит попадают дети? Это значит, мама вдруг узнает: ребенок болен, рак-смерть. Это стереотип. И для того, чтобы каким-то образом выдернуть из этого состояния, нужно было что-то делать, и мы делали. Я знаю, что мало времени, но я же сбилась. Простите, пожалуйста. И я расскажу сейчас вам притчу, которая мне очень здорово помогала. Может быть, кому-то из вас она тоже поможет в какой-то момент. Опять же пустыня, голодный год, все всюду высохло, все звери вымерли. Очень истощенная тигрица выползает из своего логова и находит еще более истощенное животное, и она его сумела убить, это животное, для того, чтобы покормиться, чтобы остаться в живых. Вопрос к мамам. Я понимаю, что никто не будет отвечать, но я спрашиваю, как поступить маме? Поесть самой или покормить детенышей? 85% мам говорят: покормить детей. Тогда следует вопрос, а что будет с детьми после того, как она покормит детей и издохнет? И это наши мамы, наша жертвенность, наша вот такая вот направленность на жертву ведет к тому, что ребенок погибнет. И тогда я спрашиваю, вот сейчас вы плачете, обесточиваетесь. На самом деле, мама, вы батарейка своего дитя. И если вы сейчас будете до бесконечности плакать, кому от этого будет легче? Вам, ребенку, врачу, кому? Усилия должны быть направлены на одно. У врача, у ребенка, у мамы, у психолога, у медсестры, даже у уборщицы. Потому что у нас была одна уборщица, санитарка, которая приходила и говорила: «А что вы сюда приехали? О, с таким диагнозом вчера помер. Что вы сюда приехали? Вам тут делать нечего, только работа от вас». И понимаете, когда вот таких сотрудников мы вычисляли и убирали, климат в клинике очищался. И надежды появлялось все больше, больше и больше. И когда ребенок, у которого после химии не держатся ручки, видит, что можно из бисера что-то сплести, видит, что клоун Нюша несет цветочек, собачку, еще чего-то, поднимаются какие-то силы. Последний эпизод, самый последний, больше не буду. Могу говорить долго, но не буду. Значит, еще один ребенок поступил с тяжелым диагнозом, и прогнозы были очень плохие. Мама пришла ко мне в слезах. У нас свадьба, женится мой брат. Он крестный моего сына. Но сын погибает, и свекровь никак не может смириться с тем, что я хочу повести его на свадьбу. Как же так? Он у тебя погибает, ты будешь веселиться. Он поехал на свадьбу. Я взяла на себя эту ответственность. Я поговорила с врачом. Врач сказал: «Ничего страшного, день, два, три, все нормально». Ребенок поехал, он живой по сей день. И по сей день эта семья мои друзья. Ну вот с детьми, собственно, все. Теперь могу сказать пару слов, что я работаю со взрослыми, которые исцелились, которые уже сейчас здоровы. У меня была прекрасная группа в Сморгоне. Несколько человек в этой книге – это мои любимые пациенты, в том числе Ира Френкель, Валентина и Артем. Артем у меня зимой, когда ему сказали, что все, ты жить не будешь, уезжай домой, у тебя там гепатит Б, С и всякое другое, уезжай домой. Он поехал домой в феврале месяце по глубокому снегу, он ходил по лесу, обнимался с деревьями, воссоединялся с природой, находил единство в себе и в мире, и он его нашел. Он выздоровел, он успешнейший молодой человек, один из моих любимейших пациентов, и таких у меня очень много. Здоровья вам всем и счастья! Калі больш за год таму мы пачыналі працу над гэтым праектам, нам, журналістам, таксама было цяжка. Мы не ведалі, як гаварыць з онкапацыентамі, і мы вучыліся слухаць, мы вучыліся записываць. Дзякую Ірыне за тое, што яна ацэніла нашу далікатнасць і нашу дакладнасць у тым, як мы перадавалі гэтыя гісторыі. Я хацела бы назваць імёны карэспандэнтаў «Свабоды», якія слухалі і записывалі. Гэта Ігар Карней, ён зараз у зале. Гэта Аляксандр Кулікоў, Алесь Лісяцоў з Магілёва, Аляксей Златкевіч, ён цяпер у Празе, Алесь Дашчынскі, Гіна Студзінская і я, Ганна Соўсь. А кнігі таксама ў зале быў, як і ўсе кнігаў серыі «Бібліятэка Свабоды», Генадзь Мацур. А сацыяльную кампанію, рэкламную кампанію, вы бачыце гэтыя плакаты, вы бачылі рэкламу ў сацыяльных сетках, у розных сродках масавай інфармацыі, рабіла рэкламнае агенцтва «Адліга», і мы вельмі ўдзячны ім. Я зараз хацела бы запрасіць на гэтую сцэну Наталля Саматыя. Я яе пакуль не бачыла ў зале, я пазнаёмілася з ёй праз Фейсбук, і яна стала гераіняй кнігі. Калі ласка, Наталля, вы тут? А. Каротка, калі ласка. Ну, 5 хвілін. Прывітанне, спадарства. Я ніколі не выступаў перад такой вялікай аўдыторыяй. Трошкі па-расейску буду. Значыць, моя гісторыя нешта не такое, як ва ўсіх. Можа, і не такія, як усе. Я дзякую врачам, таксама, як усе, але яны неяк все-таки на другім плане ў маей гісторыі. Так, у мяне была анкалогія. У снежні 10 год пасля аперацыі. А пасля дыягназу, да, трэці год, кастрычнік, 14 месяцаў. Бачыце, якая розніца. Вы скажаце: «А чаму так?» Ну, я прыйшоў сюды, па-першае, якая у мяне была мэта. Калі мой выступ дапаможа каму-небудзь захаваць жыццё, я буду. Задаволены гэтым. Я думаю, што гэта будзе. Значит, я хочу рассказать истинную причину рака. Прабачце. Калі ласка, прадстаўцеся спачатку. Меня зовут Сергей, прозвище таксама надо называть, я не хотел бы пока его называть. Значит, я живу в Менску, працую настаўнікам. Значит, мне так атрымалася, што чалавек, да якога я папаў вельмі выпадкова, там абставіны сышліся, і ён мне сказаў: «Да, у цябе рак, у цябе так». Я яшчэ яму не паверыў, а дыягназ быў праз 10 дзён. Ну, але была такая у мяне, я не буду рассказывать конкретно, что это было, но я понял, что я останусь живой. Я 14 месяцев праходзіў з ракам страўніка, вось, і довольно-таки не кепска себя адчуваў. Больш таго, я рабіў аперацыю, ведаеце, якую? Я удаляў гланды, миндалина, у лютым четвертого года. А диагноз кастрычнік трэця. Ну, і лета я так прабыў, а потым я ўсё ж такі. Ну, гэта вельмі псіхалагічна. Мы, на жаль, проста не маем часу. Так, Наш я час хочу вот что зале сказать. Рады. Человек здымае інфармацыя. То есть рак, причина рака, дарэчы, это есть у всех эта причина. Это информация, кепская информация, ну, как это сказать, плохая энергия, которая лежит на человеке. Она есть на любом человеке, в большей или меньшей степени. Но почему одни заболевают, другие живут 90 лет и рака нет? Пробивает на сам биополе человека, пробивает на самый слабый орган. Ну вот у меня самый слабый орган — это желудок оказался. У некоторых другое. И когда я попадает раковый человек к этому человеку, к этому экстрасенсу, я честно скажу, это экстрасенс, который мне помог. Я не говорю, что врачам не идти, не вместо врача, а вместе с врачами. Врач убирает следствие, саму опухоль. Он убирает причину. Дзякуй вам вялікі. Это правда. Дзякуй Я вам давал, вялікі спокойно, за вашу спокойно. гісторыю. Последнее. Мы маем Последнее. багата часу, Последнее. нас чакае трыбуна. Я не буду давать свой телефон. Я давал его 7-8 год из рук в руки. Осенью давал в газете. Если у кого-то есть, как говорится, ангел-хранитель, это будет. Но я могу дать его телефон. Я не агитирую, чтобы мы, я еще раз повторю, не против врачей, а вместе с врачами. Если статистически, что делает этот человек? Он просто поднимает выживаемость. Почему? Еще одно. Рак желудка, выживаемость 16%. Рак желудка, выживаемость 16%. А? Почему? Спадар Сяргей, калі ласка, давайце Четыре пасля прэзентацыі человека. працягнем. Хорошо, еще. Адна з герояў, адна з гераіняў кнігі сказала, што рак — это хвароба дрэнных думак і трэба думаць пра добрае. І гэта рэцэпт перамогі ўсіх 22 герояў кнігі «Жыццё пасля раку». Для многіх гэта рэцэпт перамогі, гэта вера, для многіх гэта прырода, лес, кветкі, сям'я, каханне. Для Наталі Саматы, якая не прыйшла, але зараз мы ўсё ж яе рэцэпт перамогі тут зараз да яго перайдзем. Гэта музыка, яна любіць вельмі хадзіць на канцэрты. І вось сёння у нас я хочу запрасіць на гэтую сцэну музыкаў, якія дабрачынна выступаюць сёння для тых, хто прыйшоў на нашу прэзентацыю. Калі ласка, гурт «Рахіс» я запрашаю на сцэну. З Дмітром Язвінскім і Дзянісам Філіпенкам яшчэ ў студэнцкія гады, калі хлопцы навучаліся ў педагагічным універсітэце на факультэце прыродазнаўства. Пачынаўся гурт з акустыкі, а ў 2007 годзе пачаў выступаць з электрычнай праграмай. Калі ласка. Прывітанне, людзі. Прывітанне. Мы называемся гурт «Рахіс». І І паспрабуем праспяваць троху жыццесцвярджальных пазітыўных песень. Вось. Першая песня называется «Анёлка». Давай завядзем сабе анёлка, будем ездить на рыбу и варить юшку, и час от часу ставить елку и не спрачаться за подушку. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. А по выходным водятся в парках, апошнім часам бывае рэдка. Анёлка, месяц, ты і хмаркі, давай завядзем сабе анёлка, анёлка, на-на-на, анёлка, на-на-на, анёлка, на-на, анёлка, да. Давай завядзем сабе анёлка, будем ездить на рыбу и варить юшку, и час от часу ставить елку и не спрачаться за подушку. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Ва-ла-ла-на-на. Дзякуй. Дзякуй. Наступная песня называется «Вясна». Чуеш, песні спявае вясна, у паветры сняжынкі знікаюць. На каленях сыходзіць зіма, ад жаданняў я не ўтрываю. І так хочацца ў неба взляцець, але там яшчэ не чакаюць. І так хочацца свет паглядзець, там, дзе вырай цяплом абдымае. Чуеш, песні спявае вясна, пад прыгожыя гукі гітары. У гэты вечар прынесла яна успаміны і светлыя мары. Под ногами ожила земля, под руками фортепиано. А с разбитого ветром окна долетает шум океана. Дзе-нідзе яшчэ бачыцца снег, але хутка паўстане жывое. Што ты зробіш за кароценькі век і ці знойдзеш што-небудзь святое? Я чакаў цябе доўга, вясна, і нарэшце зімой развітаўся. Всё прыгожае стала, і я закрычаў, што ёсць моцы. Трымайся! Дзякуй. Ну что, заспяваем что-нибудь космичное? Космічне. Космичное. Песня НЛО. Кажуть, ти збираєшся бавить часину ужо без мяне. Скажем, выкроціш лямпачку, можа, попросиш не торгать святло. Тут загуло, там загуло. Може, я НЛО, може, ти НЛО. Танчу на клавішах румбу і чую алло. Гэтым вечарам ты пехатою пакрочыш дадому з метро і на плечы па восеньскім звычаю скінеш пустую балонь. І казачны конь скача ў агонь, скача ў агонь у гэтым бяздонні мабільных каналаў і сноў. Загуло. Падтрымка, дарэчы, вітаецца. Чуеш, птушкі даюць нам сігналы зрывацца па першым званку. Ты не любіш зіму, бо зімою не можна хавацца в траве. Лета жыве, осень жыве, і я беспасаўна шукаю сняжынкі ў тваёй галаве. Лета жыве, осень жыве, і я беспасаўна шукаю сняжынкі ў тваёй галаве. Калі выкруціць лямпачку, у нашым пад'ездзе не знікне святло. Я НЛО, ты НЛО. Танчу на клавішах румбу і чую алло. Во-во-во-во-во. Дзякуй. Ну, надзею насамрэч нельга губляць ні здароваму, ні хвораму чалавеку. Ось. І песня якраз такі пра яе, «Грэй мяне», завецца яна. Калі-небудзь зямлі я убачу надзею, я веру так моцна цябе. Цішыня і спакой у касмічнай прасторы, а гэта зорнае мора варта казачных сноў. І што тут скажаш, грэй мяне, надзея, грэй мяне. Чакаю твой подых. Грэй мяне уночы, грэй мяне, грэй мяне, я не забуду твой позірк. О, уан, о, уан. Хто не можа лятаць, можа, лепш і не трэба. І блакітнае неба агінае з сабой. Сэрца стане, і што? І што зменіцца ў свеце? Мне на нашай планеце не адкажа ніхто. І што тут скажаш? Грэй мяне, надзея, грэй мяне, грэй мяне, я адчуваю твой подых. Грэй мяне уночы, грэй мяне, я не забуду твой позірк. О, уан, о. Неба, зоркі, людзі, мары. Усё, народ, дзякую вам за ўвагу. Гурт «Рахіс». Запрашаем на сцэну гурт «Наві». Гэта Ксенія Жук і Арцём Лук'яненка. Яны ўтварыліся толькі год таму, але паспелі шмат чаго зрабіць за такі невялікі час. Яны самі кажуць: «Мы нясем людзям шчырасць і святло. Мы музыкі сонца». Гурт «Наві». Здравствуйте всем. Пока мы тут установим все наши инструменты, я была за кулисами и слушала все, что говорили люди. И вы знаете, в моей семье тоже была такая ситуация. Очень сложно об этом говорить. Я очень держусь, чтобы не заплакать. Но спасибо вам большое, прошу прощения, за то, что вы все такие живые, вы все такие честные, искренние. Спасибо вам большое. И вот вы знаете, я с вами так согласна, что надо верить, и чтобы мысли были светлыми. Просто аплодисменты вам. Так хотела не расплакаться, но не получилось. Вот. Мы сегодня будем для вас играть наши песни. Они на самом деле очень солнечные. И если кому-то поможет наша музыка, мы будем очень-очень благодарны. Потому что для таких прекрасных людей сегодня очень большая честь играть. Правда. Смеется уже. Просто как-то не везет. И попадается один идиот. Пытаются все почему-то помочь, но попытки эти, конечно, пусты. Она такая, как ты, точь-в-точь. Даже нет, не так, она это ты. Улетаю в бесконечность. Дали, далеко, дали, далеко. Дали, далеко, дали, далеко. Там с тобой, возможно, встречусь. Дали, далеко, дали, далеко. Дали, далеко, дали, дали. Дали далеко, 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 дали, дали, дали далеко, дали далеко, дали далеко, дали далеко, дали далеко. Здравствуйте, друзья. Для нас очень приятно выступать сегодня при такой публике. Это вообще первый наш опыт такой, и мы солидарны со всем и поддерживаем всячески такие мероприятия. И очень приятно, что, ну, на самом деле люди настроены на позитив, так же, как и вот наша музыка. Наверное, мы очень кстати сегодня здесь. Мы продолжим дарить вам такие же какие-то светлые, наверное, песни. Надо было тебе сегодня начинать говорить, а не мне. Аплодисменты вам еще раз. Телом на земле, думками у вышині, з марами до мяжы. Таямніцамі навальніцу затрымай, толькі не засынай. Паляцім за вольным ранкам, паспрабуй без перастанку, не здарма сустрэліся. Калі настаў сапраўдны час і расправіць крылы лёгка, паглядзі, як блізка сонца, бліскавіцай моцна твой адзіны воблік на маёй душы. На маёй душы. Незабыўны стан, пераблытаны фінал, надзею не сапсаваў. Захапленнямі трапім мы за неба край, ты толькі не засынай. Паляцім за вольным ранкам, паспрабуй без перастанку, не здарма сустрэліся. Калі настаў сапраўдны час і расправіць крылы лёгка, паглядзі, як блізка сонца, бліскавіцай моцна твой адзіны воблік на маёй душы. На маёй душы. Зберажы, ціха зберажы моманты лета. Музыка гучыць, тое, што вакол, усё адпаведна. Ціха зберажы моманты лета. Музыка гучыць, тое, што вакол, усё адпаведна. Паляцім за вольным ранкам, паспрабуй без перастанку, не здарма сустрэліся. Калі настаў сапраўдны час і расправіць крылы лёгка, паглядзі, як блізка сонца, бліскавіцай моцна твой адзіны воблік на маёй душы. На маёй душы. Спасибо. Дзякуй, сябры. Если можно, немножко гитару акустическую в этот монитор, чуть больше. Спасибо большое. Но мы працягваем, і мы зараз праспяваем кампазіцыю таксама на беларускай мове, з якой мы і пачыналі ўвогуле наш творчы шлях. И она называется «Абдымі мяне». Ты чуеш, змаўкаюць усе сады, і зоркі ціха назіраюць. Глядзіш мне, і подых цеплыні вабіць нас, і мы ў адчаі. Ты бачыш, у свеце толькі мы, і нас адных няма на свеце. А чуеш, у гэтай вышыні, як нас з табой акутаў вецер. Абдымі мяне, крышку памаўчы, дай паслухаць тваё сэрца. Не перашкаджай шчыра адчуваць, як яно імкліва б'ецца. Ты помніш, у абдымках цішыні мяне ў космас прытуляла. А ты спытаеш, ці гэта назаўжды? Адказ твой позіркам спаткала. Абдымі мяне, крышку памаўчы, дай паслухаць тваё сэрца. Не перашкаджай шчыра адчуваць, як яно імкліва б'ецца. Абдымі мяне, крышку памаўчы, дай паслухаць тваё сэрца. Не перашкаджай шчыра адчуваць, як яно імкліва б'ецца. Абдымі мяне, крышку памаўчы, дай паслухаць тваё сэрца. Не перашкаджай шчыра адчуваць, як яно імкліва б'ецца. Абдымі мяне, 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 абдымі. Абдымайце адзін аднаго, сябры. Просто так. Пусто, остыла земля, будто я. Только закрытые окна утром. Звуки, как липкие стекла трамвая. Медленно, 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 медленно тают. Бесконечно мы словно время витаем, оставляя за собой лишь слова. Как и первала наша жизнь, мы не знаем, мы взлетая, не боимся упасть. Бесконечно мы словно время витаем, оставляя за собой лишь слова. Как и первала наша жизнь, мы не знаем, мы взлетая, не боимся упасть. Шепот скребется и нервно гаснет. Тихо струны касаются пальцев. Мысли очерчивают границы. Медленно, медленно, медленно стирают лица. Бесконечно мы словно время витаем, оставляя за собой лишь слова. Как и первала нашу жизнь, мы не знаем, мы взлетая, не боимся упасть. Бесконечно мы словно время витаем, оставляя за собой лишь слова. Как и первала наша жизнь, мы не знаем, мы взлетая, не боимся упасть. Бесконечно мы словно время витаем, оставляя за собой лишь слова. Как и первала наша жизнь, мы не знаем, мы взлетая, не боимся упасть. Бесконечно словно время витаем, оставляя за собой лишь слова. Как и первала наша жизнь, мы не знаем, мы взлетая, не боимся упасть. Спасибо. Спасибо большое. У нас яшчэ ёсць некалькі кампазіцый, калі вы не супраць. Наступная кампазіцыя называецца «Шчасце». Будзьце шчаслівыя, сябры. Кожны чалавек прыдумвае сваё шчасце для сябе сам. Так, і верыць у яго. Так, мы верым, што вось мы зараз шчаслівыя, таму што мы разам з вамі, і мы вось робім такое робім вельмі важную справу. Вось. Сёння я зразумеў, навошта ты хочаш, каб засталіся мы адны. Побач моц, новы сэнсы. мой час, толькі каб самым лепшым адказ. Зразумей, што адбылося, зразумей, што адбываецца. Я не ўбачу свет, пакуль яго не ўбачыш ты. Сонца запавет мы знойдзем разам, і тады кожны новы крок для нас адкрые цэлы шлях. І калі патрэбна шчасце, з'явіцца ў руках. Першым з нас будзе толькі той, хто там моцным стаў, а за працягам ёсць працяг. Побач моц, новы сэнс і новы час, но толькі каб самым лепшым адказ. Зразумей, што адбылося, зразумей, што адбываецца, зразумей, што адбылося, зразумей, што адбываецца. Я не ўбачу свет, пакуль яго не ўбачыш ты. Сонца запавет мы знойдзем разам, і тады кожны новы крок для нас адкрые цэлы шлях. І калі патрэбна шчасце, з'явіцца ў руках. Зразумей, што адбылося, Зразумей, што адбываецца, зразумей, што адбылося, зразумей, што адбываецца. Я не ўбачу свет, пакуль яго не ўбачыш ты. Сонца запавет мы знойдзем разам, і тады кожны новы крок для нас адкрые цэлы шлях. І калі патрэбна шчасце, з'явіцца ў руках. Дзякуй, сябры. Трэба запытацца у Франка, ці ёсць яшчэ час на одну песню, альбо не. Ёсць. Одну песню. Ну тады гэта будзе сюрпрызам, гэтая песня, таму што калі хто знаёмы з нашай творчасцю, з гэтай песняй ён не знаёмы. І гэта песня на беларускай мове таксама. Бяжы, не слухайся нікога. нікому не аддаць. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць усе пачуцці на паўтор. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы дрэвы перапляліся ў адно. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць усе пачуцці на паўтор. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы дрэвы перапляліся ў адно. Твой сон пафарбаваны срэбрам і зноў я застаюся ветрам. У думках я паўтараю словы, якія нікому не аддаць. Угледзець у тваіх вачах анёла, угледзець і нікому не аддаць. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць усе пачуцці на паўтор. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы дрэвы перапляліся ў адно. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць усе пачуцці на паўтор. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы дрэвы перапляліся, каб нашы дрэвы перапляліся ў адно. Спасибо большое. Спасибо, Дякую. Друзья. Мы группа «Нави». И очень приятно, что мы поучаствовали в таком мероприятии. Спасибо организаторам и всем, кто сегодня сюда пришел. Спасибо. Дай Бог вам здоровья всем. Спасибо большое. Рыхтуецца выйсці на сцэну гурт «Рэха», простая музыка, простыя словы пра самыя важныя ў жыцці рэчы. Я хачу выказаць падзяку Аляксею Сапрыкіну і арт-сядзібе за дапамогу ў арганізацыі гэтай прэзентацыі, а таксама выказаць вялікую падзяку канцэртнай залі Менск за тое, што яны прадаставілі нам гэтае памяшканне і мы змаглі сёння так яго правесці. І я бы хацела яшчэ раз назваць людзей, герояў кнігі «Жыццё пасля раку», якія зараз знаходзяцца ў гэтай зале. Гэта Ігар Крэпс. Святлана Бергер, Ірына Жыхар, Барыс Шаравар. Анатоль Глушченко, Александр Полящук, Антон Ивашкевич, Сяржук Бахун, Анастасия Войтова, я спадзяюся на тот. Так, герояў сапраўды больш такіх герояў. А зараз я перадаю гэты мікрафон Рэху. Калі ласка, Андрусь Такінданг. Добрый вечер, дорогие сябры. Зараз 3 хвілінкі нам успомніць, як каго з нас завуць, хто на чым грае, падлучыць інструменты, і тады з вами правядзем вось рэшту сённяшняга цудоўнага вечару. Я калі пералічвала герояў нашай кнігі, я зараз збаўляю паузу, то я забыла і нашу галоўную Ганну Маслоўскую-Анісенка, і зараз яе пяцігадовы сын Дзіма побач з ёй. Доктар Нюша. І на завяршэнне таксама хацела яшчэ адну цытату з дырэктара «Беларускай свабоды» Аляксандра Лукашука. «Мы можам мяняцца і мяняць жыццё так, як гэта робяць героі гэтай кнігі, бо рабіць гэта могуць толькі героі». Фантом. Фантом включи. Сюда. Да, і нас гучна можна не ўключаць, мы так ціха пайграем, не будзем рабіць дыскатэку. Дарагія сябры, а хто ўжо пачынаў чытаць вось эту кнігу сённяшнюю? Яшчэ так хто-небудзь гартаў яе? Ці яшчэ... Ага, ўжо ёсць людзі, которые... Зразумела. Вось я яшчэ не бачыў. Ёсць там, можа быць, нейкія карціны, ілюстрацыі? Ёсць? Цудоўна. Там за кулісамі нейкае дзеянне адбываецца. Леанід Паўлёнак шукае сольны малы барабан. Вось он. Вось я спрабую узгадаць, ці мы гралі калі-небудзь гуртом «Рэха» вось, менавіта на гэтай сцэне. Музыкі памятаеце, не? Вот людзі памятаюць, што мы тут не гралі, так? Ну добра, значит, трэба давяраць. Значыць, гэта для нас таксама дэбют вось на сённяшняй сцэне і невялікая прэм'ера для вас на гэтай сцэне. І, па ідэі, мы тады павінны ўжо пачынаць хвалявацца. Давайте попробуем «Яблоню» играть, просто проверить звук. «Яблоню» хутка. Поехали. Ідзі туга далоў з вачэй. Усё ў жыцці маім окей. Змяняе дзень наступны дзень і так далей, і так далей. І так далей. Навошта дасылаць лісты? Яны не вернуць час, ані. Варшава, Вільня і Москва давно цябе са мной няма. Грукочуць колы, адыходзяць цягнікі. Навошта дасылаць лісты? Яны не вернуць час, ані. Лісты не вернуць час назад. Навошта гэты маскарад? Усё сваё з табою мы перажылі. Перажылі, перажылі, перажылі. Сыдзі туга далоў з вачэй. Усё ў жыцці маім окей. Змяняе дзень наступны дзень і так далей, і так далей. І так далей. Змяняе дзень наступны дзень і так далей, і так далей. І так далей. Наступную песню жадаем прысвяціць месяцу жніўню, наогул усяму лету, якое адышло ад нас. Успамін, згадка пра лета. Вось ёсць і няма месяц жнівень, І год, і другі нясупынна цэпам снапы малацілі, жыццё, як у поле жыта. Патрэбна, вядома, патрэбна прабегчы адсюль дагэтуль. Падробны рубель у пекла, насуперак сэрцу лезеш. Патрэбна, вядома, патрэбна, і нельга адкласці нічога. Юнацтва прайшло непрыкметна, і часу не стала болей. Патрэбна, вядома, патрэбна, патрэбна адно і другое, іначай тады давядзецца сам на сам застацца з Богам. Але гэта лета нам торыць хвіліну для ціхага шчасця, ледзь бачная радасць і кропля насуперак часу трывае. Але гэта лета нам дорыць хвіліну для ціхага шчасця, ледзь бачная радасць і кропля насуперак часу трывае. Пакуль яшчэ не задажджыла, пакуль яшчэ восень не ў сіле, я ведаю ў лесе мясціны, гражынна хадзем у ажыны. Пакуль яшчэ не задажджыла, пакуль яшчэ восень не ў сіле, я ведаю ў лесе мясціны, гражынна хадзем у ажыны. Дарі, дарі, дару, дара, дудай. Дарі, дару, дару, дара, дудай. Дарі, дару, дару, дара, дудай. О-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бой. Дарагія сябры, вось мы з вамі разам прымаем удзел у сённяшнім канцэрце, і хацелася б разам з вамі таксама і праспяваць песню, якая называецца «Гражына». Рэфрэн вельмі просты. Зараз я вам яго напяю. Дарі, дару, дару, дара, дудай. Дарі, дару, дару, дара, дудай. Дарі, дару, дару, дара, дудай. О-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. І залаты дубль. Дарі, дару, дару, дада, дудай. Дарі, дару, дару, дада, дудай. Дарі, дару, даду, дара, дудай. О-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Мы сабе трохі вольнасцяў дазволім у сённяшняй такой акадэмічнай атмасферы. Хто ведае, можа быць, нават і Віктор Паўлючэння, наш акардэаніст, на якой-небудзь песні ўстанець з крэсла. Проста звычайна яго не стрымаць, не спыніць, не суняць. Які твой клопат, які твой клопат, які твой клопат, пане музыканту? Адно я толькі не гаслі б зоркі раней свайго адведзенага часу. Адно я толькі не дужа горка жылося люду у сваёй старонцы. Хаця б на кроплю дадаць свабоды, суцішыць слёзы, радасці памножыць. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лей! Давай глядзі, глядзі, брат, весялей. А нуткі раз, два, тры, а нуткі тры, два, раз. Падперажы жыццё сваё, як пас. Падперажы, падперажы трывогі, крыўды, горкі смак бяды. Падперажыся песняю вясёлай. І раз, і два, і раз, і два, і тры. Давай, Віта! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-лей. Давай глядзі, глядзі, брат, весялей. А нуткі раз, два, тры, а нуткі тры, два, раз. Падперажы жыццё сваё, як пас. Падперажы, падперажы трывогі, крыўды, горкі смак бяды. Падперажыся песняю вясёлай. І раз, і два, і раз, і два, і тры. Які твой клопат, які твой клопат, які твой клопат, пане музыканту? Адно я толькі не гаслі б зоркі раней свайго адведзенага часу. Адно я толькі не дужа горка жылося люду у сваёй старонцы. Хаця б на кроплю дадаць свабоды, суцішыць слёзы, радасці памножыць. Малая справа, моя малая, і не відно аскутку ад работы. Але пакуль музыка грае, надзея ёсць на нашу перамогу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-лей! Давай глядзі, глядзі, брат, весялей. А нуткі раз, два, тры, а нуткі тры, два, раз. Падперажы жыццё сваё, як пас. Падперажы, падперажы трывогі, крыўды, горкі смак бяды. Падперажыся песняю вясёлай. І раз, і два, і раз, і два, і тры. Віктор Полючення на акардэоне для вас сёння грае. Леонид Павленок, ударные. Бас-гитара Костусь Лисецкий. Гитара Евген Шурмей. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-лей. Давай глядзі, глядзі, брат, весялей. А нуткі раз, два, тры, а нуткі тры, два, раз. Падперажы жыццё сваё, як пас. Падперажы, падперажы трывогі, крыўды, горкі смак бяды. Падперажыся песняю вясёлай. І раз, і два, і раз, і два, і тры. Шчыры дзякуй, сябры. Для вас так лёгка граць і... Сёння гурт Наві выконваў песню «Шчасце». У нас таксама ёсць песня «Шчасце», і зараз мы для вас яе зайграем. Басанож крочыць шчасце між намі па шляхах невядомых ды вечных. Я стаю у баку і чакаю, бо баюсь выглядаць недарэчна. Басанож крочыць шчасце між намі ды чапляе плячыма сустрэчных. Хто жаданне сваё загадае, яно збудзецца ў момант бясспрэчна. А я гляджу, гляджу туды, дзе ты. А я гляджу туды, дзе ты. Думкі думаем мы з табой розныя, ты сур'ёзная, я не сур'ёзная, і ратуемся рэчамі рознымі. Ты сталіцамі, а я больш вёскамі, ды ўсё ж праз вокны цягніка шукаеш ты, дзе я. Ды ўсё ж праз вокны цягніка шукаеш ты, шукаеш ты, шукаеш ты, дзе я. Тут ужо будзе трошкі складаней, больш складана, чым у песні «Гаражына». Тут у нас ужо будуць словы, не толькі фанемы, але і словы. А я гляджу туды, дзе ты. А я гляджу. А я гляджу. А я гляджу туды, дзе ты. А я гляджу туды, гляджу куды. Мне дарагія да канца радзіма, воля і народ, але я мушу ўсё аддаць перад апошняю мяжой, збіраць запасы на зіму, другія будуць за мяне. Я развітаюся і пайду, калі пара пайсці прыйдзе, мне не патрэбны болей меч, яго паплечнік перайме. Бывай, прабач, шырокі свет, зайгралі ў версе на трубе. Якая восень на двары, на дрэве яблык крамяны, чысцюткі, як слязінка, дзень, зямля моя, люблю цябе, няма ні снегу, ні дажджу, няма ні смутку, ні пацех. Не дзіва, ў гэткую пару штось важнае прыспець. Якая восень, аж сляза бяжыць з вачэй сама сабе, цвярдзее чорная зямля і чырванее дзень. Мне дарагія да канца радзіма, воля і народ, але я мушу ўсё аддаць перад апошняю мяжой, збіраць запасы на зіму. Другія будуць за мяне, я развітаюся і пайду, калі пора пайсці прыйдзе. Якая восень на двары, на дрэве яблык крамяны, чысцюткі, як слязінка, дзень. Зямля моя, люблю цябе, няма ні снегу, ні дажджу, няма ні смутку, ні пацех. Не дзіва ў гэткую пару штось важнае прыспець. Якая восень на двары, якая восень на двары, якая восень. Дзякуй. Годзе, браце, сумлявацца, што не зломак давядзі, маеш спрыт, адвагу ў танцы, знойдзеш шчасце і ў жыцці. Не ўсё сядзець пры місе, пры спадніцы, пры стале, ты ж не грыб, які ў лесе, ты ж яшчэ пакуль не пень. Левой, правой, левой, правой, дай абцасам сваім справу, сэрцу дай свайму ахвоту, хай адчуе волі дотык. Левой, правой, левой, правой, мы ж не госці ў родным краі, нам няма чаго цурацца. Дайце танцу, танцу дайце! Не для того Каліноўскі галаву сваю паклаў, каб ты уздыхаў аб долі, нясупынна сумаваў. Не для того музыканты свой канцэрт распачалі, каб ты век глядзеў у чарку і лічыў смурныя дні. Левой, правой, левой, правой, дай абцасам сваім справу, сэрцу дай свайму ахвоту, хай адчуе волі дотык. Левой, правой, левой, правой, мы ж не госці ў родным краі, нам няма чаго цурацца. Дайце танцу, танцу дайце! Левой, правой, левой, правой, дай абцасам сваім справу, сэрцу дай свайму ахвоту, хай адчуе волі дотык. Левой, правой, левой, правой, мы ж не госці ў родным краі, нам няма чаго цурацца. Дайце танцу, танцу дайце, левой, правой, левой, правой, дай абцасам сваім справу, сэрцу дай свайму ахвоту, хай адчуе волі дотык. Левой, правой, левой, правой, мы ж не госці ў родным краі, нам няма чаго цурацца. Дайце танцу, танцу дайце! Дарагія сябры, шчыры дзякуй вам за вашы добрыя эмоцыі. Запрашаем усіх ахвочых на канцэрт да нас 26 ў Графіці. Усіх былі надзвычай рады бачыць знаёмых, новых людзей. Вельмі прыемна было сёння з вамі бавіць час. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Радыё Свабода і RCD дзякуе музыкам, якія сёння выступалі бясплатна, дабрачынна. І дзякую ўсім удзельнікам, тых, хто знаходзіцца ў гэтай зале, за вельмі цёплую экранальную прэзентацыю. Кніга даступная ў PDF-фармаце на сайце Свабоды. Усяго найлепшага. Можно мы подойдем к руководителю? Будьте пропустить. Тот мужик, которого 8 лет делили. Франак, дзякую. Дзякую. Я толькі вінцік у той справе. Ну, конечно, Богдан. Всё? Перадай бацьку прывітанне. Файная атмосфера такая. Я уже яка десятый вышиваю.